Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмся з творам Міколы Лупсякова «Мэры Кэт». Апавяданне вывучаецца на уроках беларускай літаратуры ў 7 класе. 6-я частка. Ну ўжо дзянькі пачаліся. Гэта ж не жартачкі, навучыцца катацца на каньках так, як Эма. Без усякіх падказаў. Першы дзень я быў і нос павесіў. У мяне балелі і бакі, і спіна, і ногі. А тут яшчэ і некалькі разоў выцяўся аб лёд, і каленкамі, і бокам. Ішоў дадому і думаў, што я самы нешчаслівы на свеце чалавек. Дома, павячэраўшы, адразу ўпаў на ложак і заснуў як забіты. Мне снілася рэчка, сіні лёд. Ён быў вельмі слізкі. Я падаў, стагнаў ад болю, але не прычынаўся. Назаўтра ісці з канькамі на рэчку мне не хацелася. Але ж перад вачыма ўвесь час стаяла Эма. І вось пасля урокаў я зноў пачаў збірацца. Апрануў лыжны касцюм, пінжак, схаваў чаравікі з канькамі пад палу і падаўся на рэчку. Ішоў без ніякага жадання, як па прымусу. Хацеў нават вярнуцца з паўдарогі, але перадумаў. Яшчэ сёння паспрабую. У кустах скінуў валёнкі, абуўся ў чаравікі, скінуў пінжак. І пачалося тое самае. Адзін раз паеду, адзін раз павалюся. Аднак жа ў гэты дзень выходзіла ўсё лепей. Я трохі стаяў на каньках, хоць і змарыўся так, што пот цурком ліўся па твары. Вечарам я ўжо катаўся. Праўда, дрэнна, але ж гэта быў толькі другі дзень. Цяпер я ўжо не сумняваўся, што і адзін навучуся хадзіць на каньках. Тут патрэбна толькі вытрымка, настойлівасць. Калі мне было цяжка, я садзіўся адпачываць і уяўляў сабе той дзень, калі праеду перад Эмай на каньках. Я ўяўляў, як будуць дзівіцца знаёмыя сябры, якой разгубленай будзе Эма. Гэта надавала мне сілы і заахвочвала мяне, і я зноў пачынаў катацца. Але раптам мяне ахапіў непакой. А як хто-небудзь убачыць, ды ўсім раскажа? Мяне кідала нават у холад ад гэтай думкі. Праўда, месца глухое і далёка ад дарогі. Рукі і ногі мае ад няспынных трэніровак наліваліся сілай. Я адчуваў, як з кожным днём усё больш тужэюць мускулы, а рухі робяцца больш разважлівыя і дакладныя. Чым лепш удавалася мне коўзанне, тым весялейшы я рабіўся. І настаўнік, і вучні пачалі пазіраць на мяне, як мне здавалася, са здзіўленнем. Першы ўстрывожыў мяне мой сябар Янка Маркаўцоў. Неяк на перапынку ён запытаўся: «Слухай, Антон, чаго гэта ты ходзіш кожны дзень на раку? Што ты там робіш?» А за Янкам і іншыя пачалі чапляцца. «Што гэта ў цябе за паходы такія?» Тут ужо я не на жарт спалохаўся. А што, як высачаць, ды да часу пра ўсё дазнаюцца? Пра тое, што вучуся катацца, ведалі толькі бацька ды маці, і больш ніхто. Каб не рызыкаваць, я змяніў распарадак дня. Урокі пачаў рыхтаваць адразу пасля школы, а вечарам, як толькі пачне цямнець, на лёд. І вось імчу, любуючыся зманлівым разлівам электрычных агнёў у цемені. І такое тады ўсё добрае ўспамінаецца. Успамінаецца Кіці з рамана Льва Талстога «Анна Карэніна». Як яна здорава каталася на каньках. Успамінаюцца школа, настаўнікі, Эма. Аднойчы я нават канькамі на лёдзе выпісаў гэтае імя. Добра было б прамчацца ўдваіх па лёдзе, на выперадкі. Ды для гэтага мне яшчэ трэба трэніравацца да трэніравацца. Але чаму я павінен вучыцца адзін?
І ўсё больш і больш пачало з'яўляцца ў мяне жаданне выйсці на каньках удзень на балонне, калі там будзе катацца Эма Пшанічная. Вось і скончылася 6-я частка. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу.